Аляксандр Дзюма. Тры мушкецёры. Частка першая. Раздзел 14. Чалавек з Мэна. Натоўп сабраўся не з-за чакання пакарання праз павешанне, а з-за спаглядання павешанага чалавека. Карэта, якая спынілася на хвіліну, зноў рушыла ў дарогу, праехала праз натоўп, праслізнула па вуліцы Сен-Анаре, звярнула на вуліцу Бон-Анфан і спынілася перад нізкімі дзвярыма. Дзверы адчыніліся. Двое вартавых прынялі Банасье на рукі ад афіцэра, які яго падтрымліваў. Яны пранеслі яго праз завулак, паднялі па лесвіцы і паклалі ў перадпакоі. Усе гэтыя рухі адбываліся механічна. Ён ішоў як у сне. Прадметы прамільгвалі перад ім, нібыта праз туман. Яго вушы лавілі гукі, але не разумелі іх. Яго маглі пакараць смерцю ў той жа момант, і ён бы не зрабіў ніводнага жэста для сваёй абароны і не вымавіў бы ні слова, каб прасіць літасці. Ён заставаўся на лаўцы, прытуліўшыся спіной да сцяны і апусціўшы рукі дакладна на тым самым месцы, дзе яго пасадзілі вартавыя. Але агледзеўшыся вакол сябе і не заўважыўшы ніякай пагрозы, нічога, што сведчыла пра непасрэдную небяспеку, ён паступова стаў разумець, што ягоны страх быў перабольшаным. Лаўка была мяккай, абабітай падушкай, сцены ўпрыгожвалі прыгожыя скураныя панэлі з кордавы, а перад акном віселі цяжкія чырвоныя партьеры, падхопленыя залатымі заціскамі. Гэтыя дэталі надалі яму крыху ўпэўненасці, і ён асмеліўся паварушыць нагамі, спачатку адной, потым другой. Нарэшце, з дапамогай рук, ён падняўся з лаўкі і ўстаў на ногі. У гэты момант адчыніліся дзверы, і афіцэр з прыемным тварам, перакінуўшыся некалькімі словамі з кімсьці ў суседнім пакоі, падышоў да вязня. «Вас клічуць Банасье?» – спытаў ён. «Так, спадар афіцэр», – прамармытаў Банасье, больш мёртвы, чым жывы. «Да вашых паслуг». «Увайдзіце», – сказаў афіцэр. Ён саступіў дарогу, і Банасье без слова ўвайшоў у пакой, дзе яго, падобна, чакалі. Гэта быў вялікі, душны кабінет, сцены якога былі ўпрыгожаны рознай зброяй. У цэнтры стаяў квадратны стол, застаўлены кнігамі і паперамі, сярод якіх быў разгорнуты велізарны план горада Ла-Рашэль. У каміне ўжо гарэў агонь, хоць да канца верасня заставалася яшчэ некалькі дзён. Ля каміна стаяў мужчына сярэдняга росту, з ганарлівым выглядам, пранізлівым позіркам, высокім ілбом і хударлявым тварам, яшчэ больш выцягнутым з-за кароткай бародкі, вядомай у тыя часы як рэаль або імперская. Нягледзячы на тое, што яму было не больш за 36 ці 37 гадоў, яго валасы, вусы і бародка ўжо пачалі сівець. Гэты чалавек выглядаў як воін, за выключэннем таго, што не меў мяча пры сабе. Ягоныя бутавыя боты, пакрытыя лёгкім пластом пылу, сведчылі пра нядаўнюю паездку верхам. Гэта быў Арман Жан Дюплесі, кардынал дэ Рышэльё, але не той, якім яго часта ўяўляюць. Знясілены стары, які пакутуе схілены над крэслам, нібыта ў магільным спакоі, з голасам, што сціхае, які жыве толькі сілай свайго генія і змагаецца з Еўропай, выключна дзякуючы інтэлекту. Не, у гэты час ён быў іншым, актыўным і адважным рыцарам, фізічна слабым, але падтрымліваным сваёй велізарнай маральнай сілай, якая зрабіла яго адным з самых выбітных людзей усіх часоў. Ён рыхтаваўся, пасля падтрымкі герцага дэ Невера у ягоным герцагстве Мантуя і пасля заваявання Німа, Кастра і Юзеса выгнаць ангельцаў з вострава Рэ і аблажыць Ла-Рашэль. З першага погляду нішто не выдавала ў ім кардынала, і той, хто не ведаў ягонага твару, не мог зразумець, перад кім знаходзіцца. Бедны Банасье заставаўся стаяць ля дзвярэй, пакуль вочы чалавека, якога мы толькі што апісалі, былі скіраваныя на яго і, здавалася, імкнуліся пранікнуць нават у глыбіні мінулага. «Гэта той самы Банасье?» – запытаўся ён пасля хвіліны маўчання. «Так, пане», – адказаў афіцэр. «Вельмі добра. Дайце мне гэтыя паперы і пакіньце нас». Афіцэр узяў са стала паперы, на якія яму паказалі, падаў іх таму, хто іх запатрабаваў,
глыбока пакланіўся і выйшаў. Банасье пазнаў у гэтых паперах свае паказанні, дадзеныя ў бастыліі. Час ад часу чалавек каля каміна адрываў позірк ад пісьмаў і пранізваў яго поглядам, быццам кінжалам, у самае сэрца беднага гандляра. Праз 10 хвілін чытання і 10 секунд разгляду кардынал быў задаволены. Гэтай галаве змова неўласцівая, прамармытаў ён. Але гэта не мае значэння. Пабачым. Вы абвінавачаны ў дзяржаўнай здрадзе, павольна прамовіў кардынал. Мне ўжо казалі пра гэта, пане, усклікнуў Банасье, надаўшы свайму дапытчыку той жа тытул, які чуў ад афіцэра. Але я прысягаю вам, што нічога не ведаю. Кардынал стрымаў усмешку. Вы змовіліся разам з вашай жонкай, са спадарняй де Шеўрос і з мілордам герцагам Бекінгэмам. Сапраўды, пане, адказаў Банасье. Я чуў, як яна вымаўляла гэтыя імёны. І пры якой нагодзе? Яна сказала, што кардынал де Рышельё зацягнуў герцага Бекінгема ў Парыж, каб згубіць яго і каралеву. Яна сказала гэта? Крыкнуў кардынал гневана. Так, пане, але я сказаў ёй, што не варта казаць такіх рэчаў і што яго правялебнасць не здольная. Замоўкніце, вы дурань, перапыніў яго кардынал. Гэта менавіта тое, што сказала мая жонка, пане. Вы ведаеце, хто выкраў вашу жонку? Не, пане. Але маеце падазрэнне? Так, пане, але гэтыя падазрэнні, як выявілася, былі непрыемныя спадару камісару, і я больш іх не маю. Ваша жонка ўцякла. Вам гэта вядома? Не, пане, я даведаўся пра гэта ўжо ў турме з размовы са спадаром камісарам, вельмі прыемным чалавекам. Кардынал зноў стрымаў усмешку. Значыць, вы не ведаеце, што стала з вашай жонкай пасля яе ўцёкаў. Зусім не, пане, але хутчэй за ўсё яна вярнулася ў Лувр. Сёння ў першай гадзіне ночы яна яшчэ не вярнулася. Божа мой, што з ёй магло здарыцца? Мы гэта высветлім, будзьце ўпэўнены. Ніводная тайна не хаваецца ад кардынала. Кардынал ведае ўсё. У такім выпадку, пане, ці будзе кардынал настолькі ласкавы, каб сказаць мне, што стала з маёй жонкай? Магчыма, адказаў кардынал. Але спачатку вы павінны расказаць мне ўсё, што ведаеце пра яе сувязі са спадарняй де Шеўрос. Але, пане, я нічога не ведаю, я ніколі яе не бачыў. Калі вы забіралі жонку з Луўра, то вы заўсёды вярталіся дадому адразу. Амаль ніколі. Ёй трэба было вырашаць справы ў крамах палатнянікаў, куды яе суправаджаў. І колькі было гэтых палатнянікаў? Двое, пане. І дзе яны жылі? Адзін на вуліцы Важэрар, другі на вуліцы Деля Арп. Вы заходзілі з ёй у гэтыя дамы? Ніколі, пане, я чакаў ля ўваходу. І якое апраўданне яна давала вам за тое, што ўваходзіла адна? Ніякага, пане, яна проста казала чакаць, і я чакаў. Вы вельмі пакорлівы муж, дарагі спадар Банасье, сказаў кардынал. Ён назваў мяне дарагі спадар, падумаў Банасье. Справа ідзе на лад. Вы маглі б зноў пазнаць гэтыя дзверы? Так. Вы ведаеце іх нумары? Так. Якія? Нумар 25 на вуліцы Важэрар, 75 на вуліцы Деля Арп. Вельмі добра, сказаў кардынал. З гэтымі словамі ён узяў срэбраны званочак і пазваніў. Увайшоў афіцэр. Ідзіце, сказаў ён ціхім голасам, і адшукайце Рашфора. Скажыце яму, каб неадкладна прыйшоў да мяне, калі вярнуўся. Граф тут, сказаў афіцэр, і просіць неадкладна пагаварыць з вашай правялебнасцю. Няхай уваходзіць, хутка адказаў кардынал. Афіцэр імкліва выйшаў з пакоя з той спрытнасцю, якую ўсе слугі кардынала праяўлялі пры выкананні яго загадаў. З вашай правялебнасцю, прамармытаў Банасье, з жахам азіраючыся вакол. Не прайшло 5 секунд пасля знікнення афіцэра, як дзверы адчыніліся, і ўвайшоў новы чалавек. Гэта ён! Крыкнуў Банасье. Ён? Хто? Запытаўся кардынал. Той чалавек, які выкраў мою жонку. Кардынал пазваніў другі раз. Афіцэр зноў з'явіўся. Вярніце гэтага чалавека пад ахову вартавых.
Хай чакае, пакуль я паклічу яго. Не, пане, не, гэта не ён! Усклікнуў Банасье. Я памыліўся, гэта зусім іншы чалавек. І ён на яго зусім не падобны. Гэта спадар, я ўпэўнены, чалавек сумленны. Забярыце гэтага дурня, сказаў кардынал. Афіцэр узяў Банасье пад руку і вывеў у перадпакой, дзе знаходзіліся яго вартавыя. Новы госць неадрыўна сачыў за Банасье позіркам, пакуль той не выйшаў. А як толькі дзверы зачыніліся, ён хутка падышоў да кардынала. Яны бачыліся, шэптам сказаў ён. Хто? Запытаўся кардынал. Ён і яна. Каралева і герцаг? Крыкнуў Рышельё. Так. Дзе? У Луўры. Вы ўпэўнены ў гэтым? Абсалютна ўпэўнены. Хто вам паведаміў? Спадарыня Далянуа, якая, як вам вядома, цалкам адданая вашай правілебнасці. Чаму яна не паведаміла мне раней? Ці то выпадкова, ці з асцярожнасці, але каралева прымусіла спадарыню да Сюржыс начаваць у яе пакоях і ўвесь дзень трымала яе пры сябе. Што ж, мы пераможаны, але цяпер паспрабуем адпомсціць. Я дапамагу вам усім сэрцам, пане, будзьце ўпэўненыя ў гэтым. Як усё адбылося? А 12:30 каралева была са сваімі фрэйлінамі. Дзе? У сваіх спальнях. Працягвайце. Калі нехта прынёс ёй насоўку ад прачкі. І далей? Каралева выказала моцнае хваляванне і, нягледзячы на румяны, яе твар збялеў. І што далей? Яна паднялася і з перамененым голасам сказала: «Дамы, пачакайце мяне 10 хвілін, я хутка вярнуся». Пасля чаго адчыніла дзверы свайго алькова і выйшла. Чаму спадарня Даленуа адразу не паведаміла мне? Нішто не было дакладным. Да таго ж яе вялікасць загадала чакаць яе, і яна не адважылася не падпарадкавацца каралеве. Як доўга каралева адсутнічала? 3/4 гадзіны. Ніхто з яе фрэйлін не суправаджаў яе? Толькі Донна Эстэфанія. Яна пасля вярнулася? Так, але толькі каб узяць маленькую скрыначку з ружовага дрэва, з яе манаграмай і зноў адразу выйсці. І калі яна нарэшце вярнулася, ці была гэтая скрыначка пры ёй? Не. Спадарыня Даленуа ведае, што было ў гэтай скрыначцы? Так, дыяментавыя падвескі, якія яго вялікасць падарыў каралеве. І яна вярнулася без гэтай скрыначкі. Так. Значыць, спадарня Даленуа мяркуе, што каралева аддала іх Бекінгему. Яна ў гэтым упэўнена. Чаму яна так лічыць? У той жа дзень спадарыня Даленуа, як каралеўская гардэробніца, шукала гэтую скрыначку, забіла трывогу, калі не знайшла яе, і ўрэшце запыталася ў каралевы. І што адказала каралева? Каралева моцна пачырванела і сказала, што ўвечары адна з падвязак паламалася, таму яна аддала яе ювеліру для рамонту. Трэба выклікаць ювеліра і даведацца, ці праўда гэта. Я ўжо быў у яго. І што ён сказаў? Ювелір нічога не чуў пра гэта. Вось як. Рашфор, не ўсё яшчэ страчана. Магчыма, ўсё толькі ідзе на лепшае. Не сумнеюся, што геній вашай правілебнасці выпраўляе памылкі сваіх агентаў, так? Менавіта гэта я і хацеў сказаць, калі б ваша правілебнасць далі мне скончыць фразу. Між тым, ці ведаеце вы, ці цяпер хаваюцца герцагіня де Шеўрос і герцаг Бекінгем? Не, пане, мае людзі нічога не змаглі мне сказаць наконт гэтага. Але я ведаю. Вы, пане? Так, ці прынамсі здагадваюся. Адзін быў на вуліцы Важэрар, нумар 25, другі на вуліцы Деля Арп, нумар 75. Ці загадвае ваш правілебнасць неадкладна іх арыштаваць? Гэта будзе ўжо запозна, яны знікнуць. Але мы ўсё яшчэ можам пераканацца, ці яны там. Вазьміце 10 маіх гвардзейцаў і абшукайце гэтыя 2 дамы як след. Неадкладна, пане. Рашфор паспешліва выйшаў з пакоя. Кардынал, застаўшыся адзін, на хвіліну задумаўся, а потым пазваніў 3 раз. Той самы афіцэр з'явіўся зноў. Прывядзіце вязня назад,
сказаў кардынал. Спадар Банасье зноў быў уведзены ў пакой, і па знаку кардынала афіцэр пакінуў іх адных. Вы падманулі мяне, сурова сказаў кардынал. Я? Усклікнуў Банасье. Я падмануў вашу правілебнасць? Ваша жонка, хадзіўшы на вуліцу Жэрар і да вуліцу Даляарб, ішла не да палатнянікаў. Дык навошта ж яна тут і хадзіла, божа справядлівы? Яна хадзіла сустракацца з герцагіняй де Шаўрос і герцагам Бекінгемам. Так, усклікнуў Банасье, узгадваючы ўсе падрабязнасці. Так, менавіта так. Ваша правілебнасць мае рацыю. Я не раз казаў жонцы, што дзіўна, каб палатнянікі жылі ў такіх дамах, без шыльдаў, але яна толькі смяялася з мяне. Ах, пане, працягваў ён, кідаючыся да ног кардынала. Ах, вы сапраўдны вялікі кардынал, геній, якога шануе ўвесь свет. Кардынал, нягледзячы на тое, што перамога над такім нікчэмным стварэннем, як Банасье, была нічога не вартая, усё ж на момант атрымаў задавальненне. Потым, быццам новая думка нечакана ўзнікла ў ягонай галаве, на ягоных вуснах з'явілася ўсмешка, і ён, працягваючы руку гандляру, сказаў: «Уставайце, мой сябра, вы годны чалавек». Кардынал дакрануўся да мяне сваёй рукой. Я дакрануўся да рукі вялікага чалавека. У захапленні ўсклікнуў Банасье. Вялікі чалавек назваў мяне сваім сябрам. Так, мой сябра, так, адказаў кардынал тым бацькаўскім тонам, які ён часам умеў прымаць, але які не мог ашукаць тых, хто яго ведаў. І паколькі вас несправядліва падазравалі, неабходная кампенсацыя. Вось, вазьміце гэты мяшэчак са 100 пістолямі і даруйце мне. Дараваць вам, пане, сказаў Банасье, вагаючыся, ці браць грошы. Відаць, баючыся, што гэта толькі насмешка. Але ж вы маглі мяне арыштаваць, маглі катаваць, маглі павесіць. Вы гаспадар, і я не мог бы нават слова сказаць супраць. Вы не можете казаць гэта сур'ёзна. Ах, мой дарагі спадар Банасье, вы шчодры ў гэтай справе. Я гэта бачу і дзякую вам за гэта. Значыць, вы возьмеце гэты мяшэчак і пакінеце мяне без асаблівай крыўды. Я сыходжу ў поўным захапленні. Бывайце тады, ці хутчэй да сустрэчы. Да сустрэчы, бо я спадзяюся, што мы яшчэ ўбачымся. Калі заўгодна вашай правілебнасці, я заўсёды да яе паслух. І гэта будзе часта, запэўніваю вас, бо я знайшоў нешта вельмі прыемнае ў вашай размове. Ах, пане! Да сустрэчы, спадар Банасье, да сустрэчы. І кардынал зрабіў яму знак рукой, на што Банасье адказаў глыбокім паклонам да самай зямлі. Потым ён пачаў адступаць назад і, апынуўшыся перад пакоі, у сваім энтузіязме закрычаў: «Доўгага жыцця пану! Доўгага жыцця яе правілебнасці! Доўгага жыцця вялікаму кардыналу!» Кардынал з усмешкай слухаў гэтую шумлівую праяву пачуццяў спадара Банасье, а калі яго воклічы былі ўжо нечутныя, ён прамармытаў: «Добра, гэты чалавек цяпер аддасць за мяне сваё жыццё». І кардынал зноў звярнуў увагу на карту ля Рашэлі, якая, як мы ўжо казалі, ляжала разгорнутай на стале. Ён уважліва разглядаў яе, адзначаючы алоўкам лінію, па якой павінна была прайсці знакамітая дамба, што праз 18 месяцаў заблакуе порт абложанага горада. Калі ён быў паглыблены ў свае стратэгічныя разважанні, дзверы адчыніліся і ўвайшоў Рашфор. «Ну?» – з нецярпеннем запытаўся кардынал, ускочыўшы з месца з такой хуткасцю, што гэта само па сабе паказвала, якую важнасць ён надаваў даручэнню дадзенаму графу. «Ну?» – адказаў Рашфор. «Маладая жанчына гадоў 26-28 і мужчына 35-40 сапраўды спыняліся ў тых двух дамах, якія ваша правілебнасць указала, але жанчына з'ехала ўчора ўвечары, а мужчына сёння раніцай». «Гэта былі яны!» – усклікнуў кардынал, пагледзеўшы на гадзіннік. «І цяпер ужо запозна, каб пераследаваць іх. Герцагіня ўжо ў Туры, герцаг у Болоне. Шукаць іх давядзецца ў Лондане. Якія будуць загады вашай правілебнасці?» «Ні слова пра тое, што адбылося. Няхай каралеў застаецца ў поўнай упэўненасці, няхай яна не ведае,
што мы раскрылі яе сакрэт. Няхай яна мяркуе, што мы шукаем нейкую іншую змогу. Пашліце да мяне канцлера Серг'е. А што з тым чалавекам? Што ваша правялебнасць зрабіла з ім? З якім чалавекам? Запытаўся кардынал. З Банасье. Я зрабіў з ім усё, што можна было зрабіць. Я зрабіў з яго шпіёна за ягонай уласнай жонкай. Граф де Рашфор пакланіўся, прызнаючы вышэйшасць свайго гаспадара, і выйшаў. Застаўшыся адзін, кардынал сеў за стол і напісаў ліст, які зачыніў сваёй асабістай пячаткай. Потым ён зноў пазваніў. Афіцэр з'явіўся ў чацвёрты раз. «Скажыце Вітрэ, каб прыйшоў да мяне», – загадаў кардынал, – «і хай рыхтуецца да падарожжа». Праз імгненне Вітрэ стаяў перад ім, ужо абуты ў боты і са шпорамі. «Вітрэ», – сказаў кардынал, – «вы адправіцеся ў Лондан як мага хутчэй. Не спыняйцеся ні на хвіліну. Вы даставіце гэты ліст да мілэдзі. Вось загад на 200 пістоляў. Зайдзіце да майго казначэя і вазьміце грошы. Вы атрымаеце столькі ж, калі вернецеся на працягу 6 дзён і выканайце даручэнне як след». Ганец, не кажучы ні слова, пакланіўся, узяў ліст і загад на 200 пістоляў, пасля чаго выйшаў. Вось што змяшчаў ліст. «Мілэдзі, будзьце на першым бале, дзе будзе прысутнічаць герцаг Бекінгем. Ён будзе насіць на камзоле 12 дыяментавых падвесак. Падыдзіце да яго як мага бліжэй і зрэжце 2. Як толькі гэтыя падвескі апынуцца ў вас, паведаміце мне.